Наваградскае ўзвышша. Казачна мяккае, як калісьці апісваў яго беларускі класік Уладзімір Караткевіч. Зірніце, як гулліва, звабліва бяжыць лінія гарызонту. Лепей за класіка не скажаш. Сапраўды, казачна мяккія краявіды. У Беларусі няма гор, але ёсць узвышшы. Гэтыя маляўнічыя скокі зямной паверхні, якія са старажытнасці пакінуў нам у спадчыну ледавік. Менавіта сярод такога ламанага рэльефу падземнай вадзе найлягчэй знаходзіць сабе выйсце на вонкі. Таму акурат сярод гэтых узвышшаў нашы крыніцы найчасцей і прабіваюцца на белы свет. Баранавіцкі край, што ў паўднёва-заходняй частцы Беларусі, крыху ніжэй за Наваградак, адвеку быў багаты на крыніцы. Наша поўнач геаграфічна супадае з абсягамі згаданага Наваградскага ўзвышша, дзякуючы чаму на баранавіцкай зямлі сканцэнтравана траціна ўсіх крыніц Брэсцкай вобласці. З дзясяткаў тых крыніц, бадай самая цікавая, рэдкі і унікальны тып. Крыніца, што прабіваецца ў баранавіцкім раёне паміж вёскамі Ясянец і Пруды, у лясной лагчыне на глыбіні каля 7 метраў. Гэта адзіная ў рэгіёне крыніца гэтак званага ўзыходнага тыпу. Вада пад магутным ціскам прабіваецца з-пад зямлі і ўздымаецца над яе паверхняй. Літаральна б'е фантанамі, нібы кіпіць. Недарма мясцовае насельніцтва называе гэту крыніцу кіпятак. Такая ўжо спецыфіка тутэйшага рэльефу, наравісты характар якога быў сфармаваны ледавіком у старажытнасці. Насамрэч, у гэтым месцы на паверхню выходзіць больш за дзясятак крыніц. Некалькі з іх утвараюць невялічкае азярцо, накшталт прыроднага басейну, купальні з белым жвірам і чысцюткай крышталёвай вадою. Навукоўцы кажуць, што вада ў крыніцах такога тыпу самая чыстая, бо выходзіць з зямной глыбіні да паўкіламетра. А вось жалеза ў ёй забагата, таму піць выключна яе і штодня ўсё ж не варта. Бачыце, гэты чырвоны налёт на камянях і водарасцях, нібы іржавы накіп, сапраўднае жалеза. Але тактыльныя якасці крынічнай вады проста выдатныя. На вобмацак яна мяккая і прыемная. Карацей, з целам чалавека ў кіпятка амаль поўны ўзаемакантакт. Дарэчы, тэмпература вады ў крыніцы на працягу года канстантная, каля 9 градусаў. Хтосьці скажа, кіпятак беларускі гейзер. Безумоўна, не. Але ў якасці метафары, пагадзіцеся, 9 градусаў, асабліва ў суворую беларускую зіму, гэта сапраўды цёпла. Каму-каму, а мясцовым маржам гэта добра вядома. Таму кіпятак – адно з іх найлюбёнейшых месцаў. Кіпятак – месца медытацыйнае, яго сузіранне зачароўвае. На гэтыя жывыя падводныя кратары можна глядзець бясконца. Толькі зірніце, з якой магутнай жыццёвай энергіяй гэта вада імкне на паверхню, да святла. Хіба нам, чалавекам, няма чаму павучыцца ў гэтай вады. Кіпятак – ідэальнае месца для адпачынку ад гарадской мітусні і шуму. Лясная ціша, гук вады, узімку снежная бель, улетку паліфанія кветак і птаства. Людзі ўпадабалі гэтыя мясціны здаўна. За некалькі кіламетраў адсюль знаходзіцца старажытнае гарадзішча пачатку першага тысячагоддзя нашай эры. Зусім побач з крыніцай родавы маёнтак Яўхіма Храптовіча, які ўвайшоў у гісторыю як паэт і грамадскі дзеяч, апошні канцлер Вялікага княства Літоўскага. Тут, у гэтых ваколіцах, знаходзіліся і колішнія Туганавічы, адкуль паходзіла муза сусветна вядомага паэта Адама Міцкевіча Марыля Верашчака, і дагэтуль захаваўся Туганавіцкі парк, месца іх спатканняў. І легендарны камень філарэтаў, месца сустрэч таемнай суполкі беларускіх патрыётаў 19 стагоддзя. Крыніцы заўсёды прыцягвалі людзей сваёй адмысловай атмасферай, пракаветнай чысцінёй і нязменнасцю ў часе. Каля крыніцаў асабліва востра адчуваецца вечнасць. Ну і вядома ж, найперш крыніцы прыцягвалі сваёй чыстай вадою. Напіцца вадзіцы з чыстай крыніцай, так казалі. Мы, гараджане, узгадаваныя на вадаправоднай вадзе, ужо забыліся, што сапраўды чыстая вада не мае ні паху, ні колеру, ні асадку.
Яна проста смачная. І іх ахоўвалі. Крыніцы могуць існаваць стагоддзямі і тысячагоддзямі, але чалавек навучыўся парушаць гэты парадак. Меліярацыя, будоўля, высяканне лясоў – усё гэта парушае натуральны баланс экасістэмы крыніцы, і яна можа знікнуць. Магчыма, на стагоддзі ці тысячагоддзі, а магчыма, назаўжды. Кіпятак у нашы дні таксама ахоўваецца. Крыніца прызнана гідралагічным помнікам прыроды мясцовага значэння. Крыніцы даюць пачатак нашым рэкам. Рэкі цякуць у мора, з мораў утвараецца сусветны акіян. Струмень з кіпятка бяжыць у раку Сэрвач. Сэрвач у Нёман, Нёман цячэ ў Балтыйскае мора, якое амывае берагі 9 краін Еўропы. З доляй іроніі можна сказаць, што кожная крыніца – гэта толькі кропля ў моры. Так, але падаецца, што нават без вады аднае крыніцы любое мора будзе няпоўным, збяднелым. І ўжо зусім страшна ўявіць тую незваротнасць, калі мы страцім гэтыя кроплі адна за адной. А пакуль крыніцы жывуць, вада ў іх заўсёды вяртаецца. Шануйма іх, і крыніцы абавязкова аддзячаць нам чыстай вадою, як рабілі тое стагоддзі і тысячагоддзі дагэтуль.